На гадзінніку каля 12 дня. На шмат таких жлобіцкіх прадпрыемствах пачынаецца абедзены перапынак, і колькасць людзей на вуліцах павялічваецца. Некаторыя падыходзяць да пікетаў па зборы подпісаў за кандыдатаў у прэзідэнты Беларусі. Самі члены ініцыятыўных груп кажуць, што зараз актыўнасць ужо не такая значная, як на пачатку кампаніі, але тых, хто жадае пакінуць свой подпіс, яшчэ хапае. Первые дни у нас было очень много, даже очередь стояла. Вот сегодня за полчаса мы собрали 25 подписей. Як, напевно, и у переважной большинстве інших городов Беларуси, пикеты у Жлобіні можно убачить у основном на головных улицах и каля великих кандевых кропок. Причем практически каждый день место организации пикетов изменяются, что тлумачится у тымнику ожиданием дать махчимость покинуть свои подписи жыхарам усіх районов. Для сбору подписов усе инициативные группы выбирают место, где шмат людей, это заразумело, але свои коррективы уносить и на дворе, бо вытримать увесь день при 30-градусной спякоте просто немахчимо. А тому усе пікеты сёння знаходзяцца выключна ў цяні. У гэтым ёсць і яшчэ адзін плюс. Жлобінчане затрымліваюцца побач на больш працяглы тэрмін. Нехта, праўда, імкнецца не толькі пакінуць подпіс, але і падзяліцца сваімі жыццёвымі праблемамі ці наадварот радасцямі, з улікам таго, што звычайна пікеты знаходзяцца недалёка адзін ад аднаго. Іншы раз можна нават пачуць, аб чым ідзе размова. Дарэчы, самі члены ініцыятыўных груп да такога суседства сваіх палітычных апанентаў адносяцца спакойна. Между сабой мы прекрасна дружым, даже улыбаемся. Вот смотрите, мы улыбаемся. Это вот посмотрите на улице. Никто же не улыбается, а мы улыбаемся друг другу. То есть мы делаем одно общее дело. Калі ў Жлобіні бадай галоўны шлях збору подпісаў праз арганізацыю пікетаў, то ў сельскай мясцовасці тактыка іншая. У вёсцы Кірава Жлобінскага района ініцыятыўныя групы наведвалі мясцовых жыхароў непасрэдна ў іх домаўладаннях. Нейкіх скаргаў ад вяскоўцаў ні ў раённую камісію, ні ў сельскі савет не паступала. У нас практыкі не было, чтобы мы выставлялі пікеты. У нас работает ініцыятыўная група, которая ходит по домовладениям. У них есть необходимые документы, которые они предъявляют, потом заходят в домовладение, объясняют ситуацию, и происходит сбор подписей на выдвижение кандидатов в президенты Республики Беларусь. Для организации проведения выборов президента Республики Беларусь у Жлобіні утворена районная комиссия. Сегодня тут готовы принять и выслушать усіх, кто мае в этом потребу. Члены комиссии кажуть, что покуль неких больш-менш значных порушений не зарегистровано, и звертают увагу на такую околичность. Инициативные группы некоторых кандидатов у президенты зарабили ставку на областный центр и сбором подписов у районе практически не занимались. На территории нашего района идет активно сбор подписей в поддержку кандидатов в депутаты. Значит, поддержку 5 кандидатов в депутаты. Ну, спокойно идет эта кампания, значит, люди спокойно подходят, ставят свои подписи, естественно, предоставляют паспорт. Олег Сентюров, Валерий Панько, телерадиокомпания «Гомель», Жлобинский район.